Так, прывітанне ўсім. Я тут на месцы. Скажыце, калі ласачка, ці чуеце вы мяне, ці бачыце. Стаўце свае нейкія плюсікі, ёлачкі, вось як, напрыклад, мы даслалі ў чат, так? Елка, бачу, ёсць. Ага, дасылайце. Вось, цудоўненька. Марыля, прывітанне. Вы ведаеце, памятаеце, што я звяртаюся да вас па вашых ніках, таму, калі ласачка, калі нешта не прачытаю неправільна, даруйце. Буду імкнуцца чытаць як мага больш правільна і без памылак. Добрый дзень. Ну што, я віншую з 2026 годам, таксама з надыходзячымі святамі, канешне, каляды наперадзе. Сёння ў нас з вамі беларуская мова, і я яшчэ раз нагадаю, хто я, калі не ведаеце, то, канешне, калі ласка, да слайда. Беларуская мова, у нас, вы ведаеце, што мы працуем у адукары, рыхтуем усіх абітурыентаў да здачы, і, безумоўна, на 100, канешне, балаў, таму што мы ўсе заахвочаны гэтым. Нам самім заўсёды цікава, калі вы здаеце на 100, гэта для нас асалода. Так, ну што, сёння я з вамі папрацую над часткай Б. Я гэта абяцала вам, калі мы сустракаліся на форуме, так, гэта было ў кастрычніку, мне здаецца, або ў пачатку лістапада. Там мы казалі пра частку А сёння мы ўжо з вамі будзем казаць пра частку Б, і я возьму ўсё тое, што ідзе, калі ўжо заданні пачынаюцца з тэкстам. Вось тэкст я пакінула на весну, таму што там ёсць нейкія свае ўжо цяжкасці, пра якія я буду казаць. І сёння некалькі заданняў, літаральна, на мой погляд, яны з'яўляюцца таксама непростымі. Я скажу, якія гэта заданні, і падкажу крышачку, як можна пазбегнуць цяжкасці, якія будуць у вас з'яўляцца пры іх выкананні. Ну што, пачынаем тады? Калі ласка, нагадаю, мы ў Мінску. Пішыце, адкуль я бачу, вы ўжо Гомель, прыемна, далучайцеся з усёй рэспублікі, гэта заўсёды прыемна. Да нас таксама у нас онлайн навучанне ёсць, дзе я веду такія ж самыя эфіры і шмат абітурыентаў з іншых гарадоў, акрамя Мінска. Так, ну што, мы, канешне, за сярэдні бал, які больш за 80, таму пачынаем пацвярджаць свае веды з першага задання Б1. Нам неабходна з прапанаваных слоў вызначыць тое, якое не адпавядае арфаграфічнай норме, і напісаць яго правільна. І так, калі ласачка, вы памятаеце, што я не чытаю заданне, як мы з вамі прыходзім здаваць ЦЭ. Мы ж бачым заданне, мы павінны навучыцца яго чытаць, мы павінны навучыцца яго разумець самастойна, без аўдыо, правільна, калі вам яго прачытаюць, і вы будзеце лавіць на слых. Неправда, так мы не робім, мы адразу бачым, чытаем. І кажу, што не забывайце выпісваць на чарнавы момант, на чарнавую паперу, там, на чарнавік момант, дзе што нам патрабуецца. Глядзіце, якое не адпавядае арфаграфічнай норме. І вось нам з вамі неабходна звяртаць увагу канкрэтна на гэтае не блытаць. Так, што там? Юпітер, мабыць, востраканечны. Так. Яшчэ. А што так мала адказала? Што нас так мала сёння? Хто не прачнуўся? Так, давайце яшчэ, ну, крышачку. Ага. Так. Давайте я вам дам падказку. Пакуль вы думаеце. Правільна, вы ведаеце правіла, што ў фінале на канцы слоў ЛР пераходзяць у аль-ар. Абсалютна правы, малайчынкі, тыя, хто абраў ар, да? Але, вы забылі, там ёсць зорачка. Калі гэта уласныя геаграфічныя імёны, то р застаецца ў запазычаных словах, іншамоўных. Вось такім чынам. Таму зараз кожны, хто тут нешта адказаў не так, перадумаў і напісаў правільны адказ. Давайце, я чакаю.
Ну, то малайчынкі, паказваю. Канечне, востры, канечне, абсалютна. Дарэчы, самая цяжкасць у тым, што ў складаных словах трэба ведаць, калі ставіць націск. Калі мы з вами ставім націск, увага, востраканечны, слова канечны, у нас атрымоўваецца другая частачка, канечны у нас е. І гэта другі склад. Калі на другі склад, то ў першым будзе пісацца слове «о». Не блытайце. Калі на першы склад, то будзе пісацца «а». Гэта важна, запомніце. Таму што, напрыклад, опера – гэта запазычанае слово. Мы з вами ведаем, што яно так і пішацца, як перадаецца. Шэравокі, тут «ше» у пачатку слова, яно перадаецца нязменна. Не ўплывае націск. Дрызіна, ролаў-рылы, гэта мы таксама памятаем з вами. Ну і Юпітер я толькі што патлумачыла. Але вы малайчынкі, тому што кожны з вас амаль абраў востры канечны. Далей? Угу. Ну, я пакуль бачу ваші адказы, іх толькі 2. Так, трэці, амікат. Так, ну я так, як магу, так читаю, далучылася. По аватарцы гляджу, дзяўчына, напэўна. Так, бескарысна. Я што хочу сказаць у гэтым заданні? Я думала, што вы все зловіцеся на тым, што без. Калі у нас з вами бескарысна, то мы ведаем, што калі, памятаеце, ёсць такое правіла, часціцы не-ня далучаюцца да слова, то яны пераходзяць у ня згодна з націскам. Калі там першы склад, то будзе ня, калі не першы, то будзе е. І от тут я подумала, я вас на гэтым злаўлю. Ну, атрымалася, што насамрэч вы малайчынкі, гэта для вас падалося даволі проста, таму што бескарысна мы націск паставілі, е сышло ў нас, я сыходзіць, я маю на ўвазе бяс пераходзіць у е, таму што яго там проста быць не можа. Гэта не першы склад перад націскам. Медзведзяня. Там усё згодна з націскам. Беларускае слово, наша сучаснае, ніякага няма там зорачкі, запазычанасці, ўсё лагічна. Легенда, запазычанае слово, мы яго завучылі, вывучылі, гэта ўжо некалькі дзесяткаў гадоў, яно у нас як выключэнне. Бескарысна патлумачыла. Веялка, наш любімы суфікс ялк. Ад слова «веяць» мы запомнілі, і мы яго вывучылі, і ён у назоўніках, не блытаем. Ну і великаваты, згодна з націскам. Великаваты. Все. Малайчынкі. Мне няма пытанняў. Тут для вас лёгкія заданні дала. Ну, давайте тут паспрабуем. Все заданні ідэнтычны з апошнім РТ, якое было ў 2025 годзе. Так. Ну, не ведаю. Тут даволі складаныя словы, на мой погляд. Думаем. Так, Арика написала, Марыля написала пясчанік, Амікат написала. Так, ну бачу, што вам патрэбны час быў, таму што вы так не хуценька пачалі адказваць, напэўна, задумаліся. А над чым думалі? Над якім словам? Хто-небудзь можа напісаць, што яго тут пужала? Можа быць, нейкая марфема. Ці арфаграма, што-небудзь. Над ручніком думала. Малайчынка. Так, ручнік – гэта спалучэнне чынно ў беларускай мове, перадаецца нязменна. Ручнік, запомніце, калі ласачка, гэтае слово. Малайчынка, но ты яго не абрала, Аполлінарис, так? Малайчынка, усе над ручніком абіралі, цудоўна. Так, гэта слово, якое неабходна запомніць. Запішыце сабе насамрэч. Так. Ну, хто расказвае, што такое фарштат? Па-руску, як пішацца у нас, ёсць фарштадт.
Мясцовасць, так. Селяцы? Ого-го. Так, гэта вы думалі над тым, што такое фаштат селяцы, ці пра правапіс вы кажаце? Мгм. Так, над ручніком я ўжо патлумачыла, селяцы гэта селёдка, правільна, Арыка малайчына. Селёдка насамрэч проста селяцы, пэўны склон. Так, ну, в прынцыпе, ўсё, можна ісці далей. Да, я думаю, что мы с вами разобрали правильный отказ, вам песчаник. Я тут вам дала со словом песковик, потому что, магчыма, вы не могли зразумець, что такое пясчанік. Вы чамусьці задумаліся над фарштат, калі у нас з вами ідзе, зразумела, пясчанік, так? Ну, я думала, что вы сэнс згубіце слова, что не подумайте, что яно пясок. Ну так, пясчанік. Але насамрэч гэта так горная парода, таму, безумоўна, тут мне хацелася з вами пагутарыць над тым канкрэтна, што такое пясчанік. Таму я для вас яшчэ зрабіла зорачку і захацела вам патлумачыць вам канкрэтна, ад чаго, да, пайшло слова пясчанік. Вось такім чынам. Так, ну а калі ты мела на ўвазе фарштат, то гэта тое месца, што знаходзіцца перад горадам, мясцовасць такая спецыяльная, так? Пэўныя былі, ну, раён мясцовасці, я ўжо казала, што гэта мясцовасць, якая знаходзілася блізка перад горадам. Ну, такое, з геаграфіяй звязана больш. Так, вось напісалі мы ў чаце для цябе, каб ты магла атрымаць, да, пасяленне, месца канкрэтна па-за межамі горада, перад горадам. Так, ну што, ўсё разабралі з гэтым, паехалі далей, у нас з вами Б4. Яшчэ раз, заданні поўнасцю ідэнтычныя, таму, калі ласачка, чытаем уважліва і выконваем. Так, я бачу некаторыя адказы. У мяне сёння нейкія выдатнікі сабраліся. Я не ведаю, што такое. Так, Аполлинария, бачу, раззлавацца, Арыка раззлавацца, Мікат раззлавацца. Глядзіце, калі ласачка, не забывайце, што трэба пісаць так, як вы бы падавалі гэта ў частку Б, прапісвалі, так? І калі вы ўжо выпраўляеце ў чатик, то вы таксама мне пішыце правільны варыянт. Не проста хуценька яго надрукаваць, а каб я магла праверыць, таму што я, канешне, адразу магу сказаць, што калі бачу памылку, я адразу яе бачу. Мне хочется пра яе казаць, але ж не буду, таму што гэта агульны чатик, таму, калі ласачка, запішыце, запомніце, раззлавацца. Я задаволена, што вы ўсе правільна напісалі гэта слова і, скажем так, вас не зблытала слова «бонна», таму што гэта запазычнае, і я падумала, што раптам вы падумаеце, калі гэта запазычнае, то нам трэба на «н». Неправда, гэта слова выключэння, і мы яго павінны ведаць на памяць, так? Там, дзе саванна, Жанна, ванна, манна, от усе адтуль слова ідуць, так? Вось. Потым сума. Я падумала, што гэта запазычанае слово, вы вырашыце і напішыце з 2 «м». Але ў залежнасці ад таго, што гэта запазычанае слово, якое не ўвайшло у выключэнне вышэй мною названых, то я палічыла і падумала, што вы зробіце памылку, але насамрэч там пішацца з 1 «м». Таму што гэта запазычанае слово, яно не падпарадкоўваецца нашаму правапісу. Ну і калосся, гэта, канешне, чыста беларускае слово, таму вы малайчынкі. Так, праз 2 «ц» малайчынкі раззлавацца і праз 2 «з», таму што зло слова, так? Малайчынкі. Я не ведаю, што это такое, ніхто не памыляецца. Все такія разумныя. Давайте Б5. Это ж, уявіце, это Б-частка, там по 2 балы за задание. Так. Думаем.
Марыля нешта з зорачкай мне напісала. Это што, такога слова ж там не было? Ну, малайчынкі. Ну, ўжо ўсе малайчынкі. Просто Марыля, напэўна, не дапісала там. Зорачка знікла. Так, ну, малайчынкі. Я магу сказаць, што зноў-такі вы мяне здзіўляеце. Я не ведаю. Ну, я ведаю, правда, адно, што Б-частка заўсёды прасцей ідзе. Гэта 100%. Але тым не менш, вы даволі хутка рэагуеце 70 і 610 удвая васьмёрка. Так, ну, мне спадабалася, што вы не абралі слова васьмёрка. Напрыклад, цудоўна, што вы памятаеце, што такое парадкавы, але насамрэч я брала падобнае, так, заданне. І тут для мяне яно даволі простае. Раскажу чаму, таму што парадкавы лічэбнік сярод усіх астатніх лічэбнікаў, назоўнікаў, прыслоўях і так далей значна прасцей знайсці, таму што гэта які? Гэта як на фізкультуры. Першы, другі, першы, другі, першы, другі. Так, памятаем, не адзін, а першы. Потым, напрыклад, як нам адрозніць з вамі, што гэта васьмёрка, гэта не 8, а гэта назоўнік, таму што мы з вамі што робім? А мы канкрэтна адразу кажу. Васьмёрка вы лічыце, што ўнутры 8, правільна? Значыць, у вас гэта павінна быць або 8, лічэбнік 8 колькасны, або які на фізкультуры 8, але не васьмёрка. Яно не гучыць. Таму вы гэта выкідаеце з лічэбніка ў любым выпадку. Такая падказачка вось у дадзеным выпадку. І 70. Як правільна паставіць? Калі 70, гэта я тлумачу заўсёды на занятках, калі 70, гэта 7 памножыць на 10. Значыць, 7, а нам трэба што? Давальны склон. Каму, чаму? Даю. Чаму? Сямі. 10 даю 10. І атрымоўваецца, у нас 10, прабачце, не 10. 10 даю чаму, каму? 10. І атрымоўваецца 7, мы там з вами ўжо праскланялі, 10. Спалучылі, атрымалі 70. Рабіце так кожны раз, таму што калі у вас будзе, напрыклад, там 324 і трэба паставіць у родны склон, то будзе цяжка. Лепш 3 падзяліць на 3 па 100. Трох няма. 300. Разумееце? Вось. Ну, такі маленькі вам лайфхак. І я крыху ускладніла гэтае заданне. Вот зараз паспрабуйце вызначыць колькасны лічэбнік і запісаць яго ў форме творнага склону, таму што шмат хто робіць памылкі ў творным склоне. Шасцю. Заўсёды раскладу. Вот Апалінарыс малайчынка. Кажу, што я ўсё жыццё так карыстаюся і ніколі памылкі не рабіла. Сур'ёзна кажу. Раскладвайце, не лянуйцеся. Так, шасцю. Ну, ты глянь. Ніхто не напісаў. Я падумала, зраблю ім творны склон, таму што шмат хто з вучняў, абітурыентаў піша мяккі знак паміж S, мяккі знак CU. Шасцю. У нас атрымоўваецца з вамі гэта што? Гэта атрымоўваецца без мякказнака, таму што тут ёсць што? Суседняя мяккасць. Правільна, 6. Ну, малайчынкі. Вас нават не засмуціла тут што? Тут першы, ну, это парадкавы, 3, гэта назоўнік, 5 парадкавы, ну і 8 зноў-такі парадкавы. Малайчынкі, не зблытаць вас ні ў якім разе. Ну, з лічэбнікамі я спадзяюся, што ўсё цудоўненька ў вас. Всё. Самая складаная, самая нелюбімая тэма. Паверце, шмат хто з абітурыентаў яе проста не разумее, не тое, што не любіць. Ну, поспехаў вам, рабіце. Пісаць трэба словам. Не забывайце, Б-частка не лічбы, а словы. Так, малайчынкі. Ангеліна ўжо і вуліца дапісала. Тут малайчына, тут Светлагорская толькі нам патрэбна будзе. Так, ну што?
Насамрэч, малайчынкі, і тут у мяне няма з вамі цяжкасці, я ўжо не разумею, якія заданні вам даваць, каб вас лавіць, каб вы рабілі памылкі. Ну там наперадзе яшчэ ёсць, пагляджу на вас. Але тым не менш у гэтым накірунку у вас памылак сёння няма. Я здзіўлена вамі вельмі, але і ганаруся адначасова. Светлагорская, насамрэч, канешне, мы пішам разам, таму што Светлагорская. Мы гэта ўжо з вамі ведаем, напэўна, лепш за ўсе астатнія выпадкі. Віцэ-прэзідэнцкі, калі віцэ-прэзідэнт у нас адназоўніка ўтворана праз злучок, то ён і пакідаецца. Будзе віцэ-прэзідэнцкі візіт. Кісла-салодкі гэта адценне, мы ўжо гэта ведаем. Таксама самы асноўны у нас з вамі варыянт пры адказах. Цэнтральна-азіяцкі рэгіён, калі гэта абазначае геаграфічную назву з вялікай літары і першае слова цэнтральна, то пішацца заўсёды праз злучок. Бясконца глыбокі гэта цяжкі варыянт, калі супадае з прыслоўямі і шмат хто тут блытае, некаторыя пачынаюць пісаць разам, некаторыя праз дэфіс. Калі мы з вамі можам змяніць месцамі глыбокі бясконца, лабірынт, тады пішацца асобна. Запомніце, калі ласачка. Вось гэта асноўныя моманты, над якімі трэба папрацаваць вам. Але я, так як вы памылку не зрабілі ў мяне, гэта, канешне, плюс. Ну, я ж не ведаю, якія будуць словы ў саміх заданнях, таму я тут раю вам звярнуць увагу толькі на правапіс прыметнікаў складаных, склад якіх уваходзіць прыслоўе канкрэтна. Напрыклад, бясконца глыбокі. Вось накшталт такіх прыкладаў. Пакапайцеся, пачытайце яшчэ дадаткова. Усё астатняе яно лёгкае. А гэта, Зорачка, гэта заданне, над якім трэба ўсё ж такі пасядзець. Ну, давайце, яшчэ наша любімая не-ні. Чакаю астатніх малайчынкі. Так, ну, я яшчэ адказ не ведаю, я толькі Светлагорская пабачыла, Ангеліна апошняя мне адказала. Вы ведаеце, што крыху наш эфір, у мяне, напрыклад, ён ужо ідзе, а у вас плюс 2 хвілінкі, таму я магу вас адсочыць крыху пазней. Так, а давайте я не буду перагортаць, скажыце мне, калі ласачка, чаму вы абралі ўсе не? А чым вы карысталіся? Вот што ў вашых галоўках? Вот мне проста цікава ведаць. Скажыце. Два разы не. Угу. Таму што не прыняць не. Угу. Ну, тут насамрэч, вот я таксама ў сваёй галаве карыстаюся, калі я бачу так, два разы не. Гэта называецца адмоўе, паўтараецца, так? Не-не. Таму малайчынкі, правільны адказ не. Ужываецца двойчы, да, пры кожнай частцы выказніка. Не прыняць не змагла, там таксама выказнік, таму ідзе не-не. Як гаворыцца, правільна, гэта двойчы паўтор. Ну, малайчынкі таксама, што ж лёгкага. Ну, давайте, граматычную аснову наступнага сказа. Гэтае заданне прысвечана аднасастаўным сказам. Аднасастаўныя сказы самае цяжка, на мой погляд, што там з аднасастаўных, гэта, напэўна, безасабовыя ўсе блытаюць заўсёды, а назыўныя забываюцца, што ёсць такі назыўны, дзе адзін назоўнік. Вось. Гэта даволі простае заданне, я не бачу ім цяжкасці зусім. Я імкнулася знайсці вам нейкія цяжкія сказы, але што ты не абярэш, усё роўна, як гэта там не вызначыць, ну, правільна, выказнік, такога проста быць не можа, на мой погляд, таму што, ну, па нітачцы і клубочак знойдзеш. Тут што можна знайсці клубочак, напрыклад, будзе дзейнікам? Ну, неправда. Даволі цяжка тут зрабіць памылку. На мой погляд, гэта самае лайтовае, самае лёгкае заданне, якое можа быць частка Б, вот канкрэтна пра тое, што я і кажу, што так знойдзеш, таму што гэта абагульнены асабовы сказ. Не забываем правільна, вот Арыка малайчынка падставіла ты знойдзеш. Гэта абагульнены асабовы. У нас ёсць з вамі яшчэ пэўны асабовы, калі мы што падстаўляем? Я знайду, напрыклад, да? Я намалюю, умоўна кажучы, я няма, а просто намалюю. Самае асноўнае, пэўна асабовы, гэта калі пэўна канкрэтна ты прымаеш удзел у тым, што адбываецца ў гэтым асяроддзі. Калі мы кажам з вамі няпэўна асабовы, гэта яны, мы не ведаем, хто, і ідуць па дарозе. Мы не ведаем, хто, хлопчык, дзяўчынка, сябры, бацькі. Мы не ведаем, хто, проста яны падстаўляем, і гэта няпэўна асабовы. Няпэўна, непанятна хто, гаворачы па-руску, так? Мы не разумеем. А вось, ну, абагульнены асабовы, зразумела, часцей за ўсё мы гаворым гэта для тых, хто у нас ёсць
тыне, которые прыказкі прымаўкі могуць ужывацца ў тым ліку. Ну, безасабовая вечарэлла, наша любімае, гэта тое, што ўтвараецца без удзельніка самога. Ну, само па сабе дзеянне, так? І назыўныя гэта калі вясна, напрыклад, калі мы ўжываем толькі дзейнік, там няма і не можа быць выказніка, ён не падразумеваецца. Паспрабуйце. Угу. Угу. Так, ну, Віця Старадубоў, гляджу, далучыўся. Пахне, малайчынка, правильно адказаў. Ангеліна пахне, Арыка пахне, Палінар пахне, Марыля пахне, Аміка... Так, Вінксім пахне, Арыка пахне, такія цікавыя нікі. Ну, я ўжо так... Добрый дзень, Гарніксі, пахне, малайчынкі. Задаволена, што ніхто з вас не памыліўся. Скажыце, які гэта від аднасастаўнага сказа? А я пачакаю. О, ну, не назыўны. Куды ж назыўны? Ай. Назыўны павінен быць дзейнік. Дзейнік часцей за ўсё выражаецца назоўнікам. А ў нас пахне гэта што? Дзеяслоў. Малайчынкі, з большасці безасабовы. Тое, аб чым я казала. Пахне дубам, асеннім апянёк і траў. Мы не можам з вами заставіць, прымусіць, кажу ўжо па-беларуску, прымусіць кагосьці пахнуць. Зразумелі? Так. Так, Арына, зразумела, безасабовы, малайчынка. Ну, давайте, выпішыце граматычную аснову наступнага сказа. Ну, я вам кажу, я ў гэтым заданні B8 не бачу цяжкасці зусім. Я не думаю, што тут можна памыліцца. Вот каб у вас пыталіся пра від аднасастаўнага сказа, можа, вы б яшчэ і наблыталі. Маглі б сказаць, што там гэта такі від, а не назыўны, напрыклад, так, і гэтак далей. А просто абраць дзейнік і выказнік вось у дадзеным выпадку, я не думаю, што тут вы будзеце памыляцца. Я ўпэўнена на 100%, што B8 будзе беспамылкова ў кожнага. Вот абсалютна. Таму што ўжо, як я не імкнулася вас заблытаць, вы ўсё роўна не заблыталіся ніякім чынам. Я задаволена, малайчынкі, пагоркі. Так, слова «адпусціць». Паглядзіце, калі ласачка, там D, яно падкрэслена камп'ютарам, але чамусьці тут не вылучана. Я вам просто кажу, у слове «адпусціць» D падкрэслена. От як, Вінксім вельмі хутка. Адказ. Так, Дарына, бачу адказ. Дарына, можа, у мяне вучыцца? От дукары, я так звычайна кажу, адказваць мне 1, 2, 4, 3 без літар. Ой, тут панесліся. Так, тут панесліся. Дарына, ну все, зразумела. Так, ты адказала, вот зараз, Дарына, буду глядзець, калі у цябе будуць памылкі. Ай, бо ўжо тлумачыла гэтую тэму. Так, я не ведаю яшчэ правільных адказаў.
Охо-хо. Так, мои дороженькі, давайте я крыху зламаю вашу логіку і скажу вам, што гэта не 5. Я не буду яшчэ паказваць правільны адказ, я просто вам дам магчымасць. Пераламаю вашу логіку і кажу, гэта не 5. Думаем. Так. Ну, Дарина Малайчина подказала. Подказала народу, Дарина. А чому так буде? Ну, я зараз вам потлумачу. Я вам і напишу навіть. Так, я суседняя мяккасць. Не, суседняя мяккасць гэта калі у тебе, скажем так, снег, напрыклад, то там будзе суседняя мяккасць. Снег не мяккі і с побач з ним будзе суседняя мяккасць. А тут у тебе ш і с. Так, ну давайте. Все ж таки, я думаю, что я уже тут вам могу отказ показать и потлумачить. Все ж таки, что не так. 1, 2, 4, 3. Арика апошняя. Я ее показала, ну, прочитала ей отказ, и так, малайчинка, ты попала прям вось у правильно. Я уже не памятаю, что тут у кого было, але так само, вот, гфрисдицы, вот там 754, так само, 1, 2, 4, 3, малайчинки. Так, ну, давайте все ж таки я вам зараз покажу. Так, хвилиночку. Я зараз просто знайсці хочу. Вось. Глядзіце, калі ласачка, калі мы кажам з вами возьмешься, так? Вот я зараз тут напишу. Возьмешься. Што вам неабходна вось пра гэта памятаць? Калі ласачка, гэта розныя, як я кажу, лагеры, так? Ш гэта шипячы. Шипячы. У нас шипячы ж, ш, дж, ч. Пары. Ну, лепш так запамінаць. Гэта шипячыя. С, дзе ёсць, гэта свісцячы. Свісцячы з, с, дз, ц. Парамі. Я раю запамінаць. Дык вось, калі у вас возьму лагер, у нас вот такі будзе. Калі у нас адна з S знаходзіцца ў гэтым лагеры, то яна мае ўплыў на гэты лагер. Яна пайшла да 6, ш, забрала яе да сябе, і значыць, яно ўжо гучыць не як ш-с, а як с-с. Зразумела. А так як тут яшчэ я стаіць мяккасць, то атрымоўваецца с. Зразумела, адкуль я гэта ўзяла. Таму атрымоўваецца вось у дадзеным момант, калі мы глядзім, так, калі мы глядзім, прабачце, сёння нешта такім настрой. Так, значыць, у дадзены момант, калі мы глядзім, мы бачым ш-с. А у транскрыпцыі, калі правільна рабіць гэтае спалучэнне гукаў ужо, то будзе с-с. Некаторыя яшчэ паказваюць як падоўжаны гук с. Вось такім чынам. Вось пра што я вам хацела сказаць. Скінуць, так, вы ўсе малайчынкі скінуць, калі мы можам узяць, у нас к сапраўды мяккі. Але к, ён у нас г, к, х, не, як вам сказаць, не перахаднікі, яны не перадаюць праз сябе канкрэтна мяккасць на наступную літару. Разумееце? Таксама не адбываецца гэтага. Ну, адпусціць лёгка, ну і мець на канцы аглушэння. А глядзіце, медзь, тое самае мы аглушаем на канцы, таму што дз, от калі я пішу слова медзь, то у мяне будзе, канешне, адпаведны гук, вот ён, бачыце, глухі, ўсё з гэтых пазіцый. Калі ён тут глухі, то у мяне, канешне, будзе медзь. Я беру толькі гэты гук, вам паказваю, мяккасць. Всё.
таму у вас павінна было быць троечка. Зразумелі ўсе, я спадзяюся, што у вас гэта адбылося ўжо без разумення. Ну, што вы ўжо ўсё зразумелі. Так, палон асіміляцыі. Так, можна казаць палон асіміляцыі, добра, мне падабаецца, малайчынкі. Да, ёсць асіміляцыя, ёсць прыпадабненне, гэта адно і тое ж. Але я вось так тлумачу, што з аднаго лагера мы бяжым у іншыя, забіраем пад сабе і атрымоўваем так, ваш палон, значыць палон. Ну, мне так падабаецца, але вось за палон асіміляцыі, словазлучэнне, якое насамрэч мне зараз спадабалася. Запомню, палон асіміляцыі, просто цуд жыцця. Дзякуй вялікі, Балінарыс. Сапраўды. Так, ну апошняе я патлумачыла пра медзь. Так, ну і наша любімая яшчэ гэта, канешне, марфеміка і словаўтварэнне. Ну, у дадзеным выпадку гэта марфеміка, таму што мы проста разбіваем на марфемы. Ангеліна, я табе патлумачыла, ты зразумела пра аглушэнне на канцы? Так, стойте, там 4-5, не аднолькавыя, стойте, там, я зараз вам падкажу, стойте, там паставіла шмат кропек, хвіліначку, стойте, маленькую хвіліначку, зараз. Хвіліначку, не, там павінна быць не так. Там ёсць канчатак, а ёсць нулявы канчатак, я давала. Абярыце 4, 5 вам не патрэбна будзе. Там я хацела, напэўна, дадаць суфікс яшчэ адзін. Пашчасціла вам. Все нормально. Так, давайте. Вам 5 не патрэбна, абярыце з 4. Што куды адносіцца? Хотела вас заблытаць, а забылася пра 5. Так, а мікат я ўжо бачу з'явіліся з адказам. Вінксім таксама. Ой, у вас розніца ёсць. А ну-ка падумалі. Ну. Думаем. Ой, як мы разышліся. Ой, што будзе зараз? Ведаеце што? От у мяне пытанне. Ты, хто браў пад нумарам А1, ну, я зараз не падказваю, я просто з вами думаю, якую логіку вы выкарыстоўвалі, калі працавалі. Стойце, я не кажу, што неправільна, я хочу просто да вас данесці. Калі у вас 1, гэта прыстаўка, корань, суфікс, канчатак. От у мяне просто одно пытанне, дзе вы там столькі знайшлі суфіксаў? Просто цікава. Ну, я нават просто лагічна не бачу там столькі суфіксаў.
Пакуль я не адкажу, дзе колькі суфіксаў, зараз будзем разбірацца. Я проста імкнуся зараз зразумець пытанне, не пытанне, а вашыя думкі. Яшчэ раз, калі вы ўпэўнены, што гэта нумар 1, значыць заручыны, умоўна кажучы, заручыны за прыстаўка, окей, там, ручыны, это ж ад слова рука, ну так, заручыны, это ж за руки взяцца, так? Значыць, руч, ой, калі гэта рука, то мне, каб абраць суфіксы, мне трэба па адной літарцы дадаваць, так? Значыць, у мяне заручы, ручы, я так не скажу нічога. Тады ў мяне атрымоўваецца, я не магу і ўзяць. Ці вы ўзялі нейкім чынам так літару і, што яна вас стала суфіксам? Я ж не разумею. Просто як вы думаеце, мне цікава, тому што я так не думаю. Я думаю вось так, як я вам зараз расклала. Я падбіраю літарку, калі я не ведаю суфіксы на памяць. Ну, скажем так, я-то іх ведаю. Я зараз не магу вам же сказаць, што я просто ведаю, што ёсць суфіксы, ну все, ну это маё, тому што я ўжо столькі гадоў працую, просто на памяць іх ведаю. А вы не, вам же і ўсё роўно трэба ж правяраць, разумееце? Так, ёсць слова і даўжэй. Якое даўжэй? Ну, дык якое? Угу. Так. Я зразумела, Арыка. Арына там, здаецца, так? Калі я не блытаю нічога. Я зразумела, гэта ты маеш на ўвазе, што даўжэй больш літар, так? Дык першае і ў суфікс уваходзіць. Все, ну што, далі свае адказы? Я тады магу ўжо перагортваць. У вас адказ ва ўсіх, ну, амаль ужо ў большасці, да? Тое, што я бачу, гэта 3, 2, 4, 1. Давайте з вами паназіраем. Так, гэта і такі варыянт быў, і такі можна было быць. Вам показала форму. Но гэта адказ. Так, 3, 2, 4, 1. 3, 2, 4, ну все правильно, малайчынкі. 3, 2, 4, 1. Ну, давайте разбірацца. Тое, што у кагосьці быў такі адказ, як 1, 2, 4, 3. Гэта я просто запісала, не хвалюйцеся. Я нікога не назвала, нічога нікому не кажу. Итак, калі мы казалі пра 2, так, пра А3 заручыны, ўсё ж такі як трэба было разабраць? За прыстаўка, руч, корань, та, я распісала вам ын суфікс і канчатак. Касец, я і думала, што можа тут хто з вас зробіць памылачку B2, але нават у тых, хто рабіў памылку, ўсё роўна B2 і была правільна абрана, таму я задаволена, што вы ўсе знайшлі тут нулевы канчатак, і ніхто не падумаў, што тут няма канчатка просто, да? Вось, там я хацела сказаць, там корань і суфікс, без канчатка, 5-й варыянт. Далей, касілка. У нас з вами касілка. Тут, канешне, ад чаго, трэба глядзець, ад чаго пайшло слово, само касілка, ад слова касіць. Канешне, там указ корань, а і гэта мы возьмем з вами суфікс ад дзеяслова. І яшчэ ЛК. Вот такім чынам атрымоўваецца, што тут ідзе 2 суфіксы, да. І падбярозавікі, як сказалі, самае доўгае слово, і насамрэч тут, канешне, бяроза, ав і ік, да, у нас з вами вось такім чынам атрымоўваецца суфікс, канешне, 2. Чаму? Таму што зноў я вяртаюся да сваёй логікі і хачу вам яе перадаць. Падбярозавік, чаму 2 суфіксы? Ав, я магу сказаць бярозавы, разумееце? Я могу сказать бярозавік, а могу сказать бярозавы. Калі бярозавы сам по сабе, калі бярозавы сам по сабе ужываецца, і я ўзяла вось гэтую частку літар ав, яны існуюць і даюць мне самастойнае лексічнае слово, значыць і суфікс будзе ав, разумееце, а не авік. Вось такім чынам трэба разважаць, калі вы абіраеце суфікс. Так, ну давайте я яшчэ вам дам одно слово. Паспрабуйце, калі ласачка, у мяне просто, вот давайте так, ну, потому что вы тут крыху наблыталіся, я хочу вам даць, можа у вас што-небудзь атрымаецца, калі-небудзь такі суфікс вы будете разумець. Што-небудзь цікавага вам дам. Давайте так, можа,
узнавіце ў памяці. Вось слова вам лесастэп. Лесастэп. Скажыце, калі ласка, які тут спосаб утварэння? Вы памятаеце спосабы утварэння, ці мне вам іх назваць? Давайте, приставочный есть суффиксальный, есть приставочно-суффиксальный, есть основа складания, есть слово складания, есть, это самое основное, я вам сказала, аббревиация, ну так и запишу вам уже, аббревиация. Так, в принципе, все. Есть еще складано-суффиксальный. Узнавіць вам складана-суффиксальных. Это будет у нас так. Это будет вот так, лепше покажу, як основа складання і плюс суффикс. Які спосіб, скажіть? Подумайте, калі ласочка. Четвертый, лишь бы отказали, ты молодчины. Я-то им тут хотела, я вам просто накадала. Я тут еще могу далее писать. Я, например, еще ведаю постфиксальный способ. Ведаете, такие есть, да, например, когда у нас есть, ну, як постфиксальный, это просто як постфикс показать вам. Ну, отворотный. Ну, молодчины, четвертый, насамрэч лес, степ, і у нас є звичайна голосна, молодчинка. Так, ну і дать вам складаны, над яким ви будете голову ламати. Давайте ще вам дам. Як сьомий спосіб називається? Складано-суффиксальний. Ну давайте вам дам на його. Давайте вот так напишу вам. Розберіться. Наприклад, вам доброзичливий на сьоме. Самі знайдіть, де що. Ну, для себе. Я зараз вам дам адказ праз хвилинку. Я просто нагадала вам способи. Гэты способ быў у некалькі гадоў. Оце, наприклад. Дарынка, молодчинка. Так, Мікат, есть одна помылочка внутри. Не помылочка, а ты, напевно, забылися там поставить. Сьомий, да. Все правильно. Міка так само правильно, только крышечку. Угу. Так, молодчинки. Я боялася, что вы не убачите просто эту злучальную голосную. Молодчинки. Ну и, конечно, тут уже суффикс лив, потому что зыч, да, зычить, наприклад. Там уже існує без лив. Зычло, нема слова. Молодчинки усі. Дайте ще? Зараз дам ще. Тут молодчинки. Дайте вам дам что-нибудь. Ну давайте. Ну, постфіксального не было. Не было, постфиксального не было. Давайте я вам дам что-нибудь. Вот такое давайте дам. Давайте. Просто разберите на морфемы, я ничего не прошу. Ну, не способ, ну, можете способ, ну, способы и на морфемы разбить. Это просто додаток до задания, якое вы бачите на слайде. Так. Даринка. Даринка подумала, Ангелина. Все думаем. Так, соненькі мае, дам вам подсказку. Аднавіць, што зрабіць. Гэта што? Гэта інфінітыў. Паслухайце, гэта інфінітыў. У інфінітываў канчаткаў няма і ніколі не было і не будзе. У інфінітывах ёсць толькі канкрэтны суфікс або канчатак, як я яго называю, но ён не ўваходзіць у аснову нікуды, да? Гэта ці, але гэта, ну, такое, паасобку, яно не ўплывае, яно ні на што не аказвае ніякі ўплыў. Вось. Таму, ну, вот так вам трэба разабраць слова. Аднаві. Молодчинки все. Так, я бачу, уже знайшлі, конечно, нав, гэта новый, да, аднавіць ад слова новый. Ад, прыстаўка і будзе суфікс. Які гэта спосаб атрымоўваецца, калі мы уже кажам з вами, спосаб утварэння будзе які?
Гэта вы на марфемы разбілі. Яшчэ раз, можа адрознівацца марфема і спосаб. А можа і супадаць. Тут што? Які спосаб, скажыце, калі ласка? Трэцяе. Так. А хто мне сказаў, што прыставачны? Яшчэ раз, соненькі мае, што такое прыставачны? Значыць, мы прыставку прыставляем у канцы. Мне трэба слова навіць. У нас ёсць такое слова навіць? У нас ёсць такое слова навіць. Глядзіце, вот, напрыклад, я вам дам такое слово, вот, напрыклад, самае лёгкае. Напрыклад, вот глядзіце, заўсёды і утвараю назаўсёды. Я да слова заўсёды гатовага салата, як я кажу, я да гэтага салата вырашыла дадаць соль. Вот я яе дадала. І ў мяне атрымаўся прыгожы яшчэ адзін варыянт салата. Але ўжо пры дапамозе прыстаўкі, то бишь гэта спосаб прыставачны. Таму што ёсць слова заўсёды, якое існуе без прыстаўкі, разумееце? Тут новы салат ужо. Ну, тут трэба было не соль дадаць, а што-небудзь, авакада, напрыклад. Всё, гэта новы салат. А гэта салат без авакада. Тут жа у нас атрымоўваецца адзін салат. Таму што калі я вось гэта прыбрала, у мяне навіць няма такога, разумееш? Яно не існуе, а толькі з прыстаўкай. Таму прыстаўку і суфікс адначасова. Новы ёсць, вот я прыбіраю, я закрываю, бачыш? Новы ёсць слова. Навіць, наві слова няма. Аднав слова няма. Таму я гэта прыбрала і пакінула толькі нав, новы. Всё. Зразумела? Таму гэта будзе прыставачна-суфіксальны спосаб, а канкрэтна гэта нумар 3. І вы мне 3. Зразумелі? Так, цудоўненька. Всё тады, скажыце мне, калі ласачка. Ці дапамагло вам сёння што-небудзь новага, скажем так, ці дазналіся вы да таго, што ўжо у нас з вами было? Я зараз хвіліначку пра спосабы утварэння, спосабы словаўтварэння, пра марфему. Вы крышачку разабраліся ў гэтым заданні? Мы можам яшчэ далей пайсці? Дапамаглі. Малайчынкі. Я спадзяюся, што хоць крышачку вы навучыліся разбірацца. Так, ну і далей пойдзем з вами. У нас яшчэ адно заданне. Далей, ласачка. Малайчынкі, я задаволена, што эфір мой прайшоў з вами вось хаця б ужо дзеля таго, што мы разабралі і спосабы ўтварэння слоў. Гэта важна было. Можа, вы зразумееце, як трэба вызначаць прыстаўку корані суфікс. Малайчынкі. Так, B11. Скажыце, калі ласачка, мяне зараз цікавіць адказ. Тут я ўжо не дапамагу, тут ужо ваша, скажем так, веданне лексікі беларускай мовы. На жаль. Або логікі. Або ўменне перакладаць. Таксама дапаможа. Это я натискаю на сердечки. Дорвалась. Так. Ай, ну что ж ты будешь робить? Тут усё такое лёгкое, насамрэч. Я-то блытала, думала вас. А вы все правильно зрабілі. Ну, малайчынкі, ну, заканчваць будзем на цудоўнай ноце вашых беспамылковых адказаў. 1, 3, 2, 4. Прям вам апладырую, вы малайчынкі. Я задаволена, абсалютна задаволена, што вы не зрабілі тут памылкі, таму што я-то тут і дапамагчы ніяк не змагу, ніхто не зможа вам дапамагчы. Так, сёння ўсе ў рэсурсе, напэўна, канікулы так уздзейнічаюць на кожнага. Ну што, мне вельмі хочацца
з вами далей працаваць, запрашаю, канешне, на экспрэс-курсы. Яны зараз у нас пачынаюцца ў Мінску, ёсць онлайн-фармат, ёсць офіс, таму чакаю кожнага з вас. Ну і, канешне, поспехаў вам, безумоўна, пры падрыхтоўцы ДЦ і ЦТ, пры здачы ДЦ і ЦТ. Сустракаемся з вами яшчэ і вясною, там ужо частка Б, вы памятаеце, з тэкстам будзем працаваць. Ўсяго найлепшага, з надыходзячымі яшчэ навагоднімі святамі, калядамі вас. Все, до побачення. Дякую кожному з вас. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. До побачення.